Ці разумееш ты польскую мову? Правер сябе. Што значыць пенсія? А. Прэмія. Б. Зарплата. С. Пенсія. Правильный отказ Б. Что такое эмеритура? А. Бонус. Б. Податок. С. Пенсия. Правильный отказ С. Что значит кіровнік? А. Начальник. Б. Кіроўца, водитель. С. Супрацоўнік. Правильный отказ А. Что такое звольнение лекарские? А. Звольнение урача. Б. Больничный лист. С. Выбор урача. Правильный отказ Б. Колькі у вас правільных адказаў? Напішыце ў каментары. З польскі на так вывучаць польскую лёгка. Далучайцеся і пачніце гаварыць упэўнена ўжо сёння. Моўная школа, якую рэкамендуюць беларусы.